Дзе і чаму Лукашенко узяўся за зброю? Як у беларускую ўладу трапіў крымінальнік з 90-х? І што за страшныя знаходкі адшукалі ў падвале правінцыйнай царквы? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенку завалілі падарункамі. Сёння ён прыляцеў у Гомель. У атачэнні чыноўнікаў і генералаў Лукашенко наведаў артылерыйскую базу, павучыў мясцовае кіраўніцтва прыбіраць ураджай і праінспектаваў прадпрыемства па апрацоўцы алмазаў. Адметна, што ў гэты раз Лукашенко паўсюль атрымліваў незвычайныя падарункі. Вайскоўцы падарылі яму супрацьтанкавы гранатамёт, чыноўнікі каравай, а ювеліры і ўвогуле адзначыліся. На гомельскім крышталі, які і займаецца алмазамі, Лукашенко уручылі карту Беларусі са срэбра, золата і брыльянтаў, а таксама падарылі ручку, зробленую з моранага дуба, якому 4000 гадоў. Не абышлося і без традыцыйнага выступу перад народам. Работнікам крышталя Лукашенко нагаварыў і пра вайну, і пра жанчын, і пра сябе любімага. І ўвогуле самарэкламы ў гэты раз было надзвычай багата. Лукашенко пазгадваў, як выратаваў прадпрыемства, дзе цяпер выступіў, парасказваў, як захоўвае вёскі, і пахваліўся паспяховым супрацоўніцтвам з Афрыкай. Ну і ўсё ў такім духу. Маўляў, ён і не дае гандлярам нажывацца на простых людзях і нават уласнаручна не пускае вайну ў Беларусь. Карацей, не чалавек, а і сам нейкі алмаз. Асобна Лукашенко загаварыў пра карупцыю. Ніхто з жулікамі і злодзеямі цырымоніцца не будзе. Усіх пасадзім, запэўніў Лукашенко і прывёў у прыклад малочную сферу. Але ж якраз такі з малочнай справай зусім не ўсё так проста. Пра гэта глядзіце наш наступны сюжэт. Ён прайшоў агонь і ваду, але паслізнуўся на малацэ. Цікавая гісторыя чалавека, які ў 90-х даваў грошы штабу Лукашэнкі, а цяпер стаў яго паказальным ворагам. Гэты тыдзень у Беларусі прайшоў пад знакам малочнай справы. Лукашенко пацвердзіў затрыманне ў гэтай сферы і ў якасці прыклада карумпаванага дырэктара прывёў кіраўніка бабушкінай крынкі Геннадзя Скітава. Але тут не ўсё так проста. Скітаў на самай справе зусім не Скітаў. А хто ён такі, лепш за ўсіх ведалі ў коле самого Лукашэнкі. Але пра ўсё па парадку. У 90-х ніякага Скітава ў Беларусі увогуле не існавала. Гэтае прозвішча сваёй маці будучы малочны дырэктар возьме нашмат пазней. У 90-х Скітава звалі Геннадзій Элькінд, і першыя згадкі пра яго з'явіліся ў сувязі з бандай мясцовага крымінальнага аўтарытэта Зайца. Геннадзь скончыў сувораўскую вучэльню і БДТУ, але пасля разам з братам Сяргеем прыбіўся ў нядобрую кампанію. Прычым браты Элькінды былі не нейкімі там вышыбаламі, а займаліся вельмі тонкай справай. Прынамсі, яны хацелі падавацца менеджерамі па сувязях з уладай. У выніку яны трапілі ў поле зроку сілавікоў. На Геннадзя Элькінда было заведзена аж 3 справы за падробку дакументаў і вымагальніцтва. Праўда, усе яны былі закрытыя. Афіцыйная фармулёўка была за адсутнасцю складу злачынства. Але тут ёсць такі нюанс. Бацька братоў Элькіндаў блізка сябраваў з Мікалаем Дамашкевічам, які спачатку ўзначальваў камітэт дзяржкантролю, а пасля стаў кіраўніком управлення справамі Лукашэнкі. Падчас першых прэзідэнцкіх выбараў Дамашкевіч уваходзіў у яго штаб, а сам Геннадзь Элькінд любіў расказваць сябрам па Барысаве такую гісторыю. Нібыта яны з братам Сяргеем фінансава дапамагалі кампаніі кандыдата ў прэзідэнты Аляксандра Лукашэнкі. Маўляў, рабілі гэта па просьбе бацькі праз яго сябра Дамашкевіча. Праўда, гэта альбо байка, прыдуманая, каб павысіць свой аўтарытэт, нам невядома. Але фактам ёсць тое, што пасля смерці бацькі яго сынамі заапекаваўся той самы Мікалай Дамашкевіч. Ён забраў іх на работу ў прадпрыемстве кіраўніцтва спраў Лукашэнкі. Браты Элькінды адышлі ад крыміналу і кажуць, што менавіта па ініцыятыве Дамашкевіча Геннадзь Элькінд узяў сабе новае мацерына прозвішча Скітаў, каб правесці тлустую рысу пад спрэчнымі 90-мі. У хуткім часе Геннадзь Скітаў узначаліць барысаўскі мясакамбінат. Далей ён займаўся белрыбай, быў камерцыйным дырэктарам на МАЗе і працаваў на заводзе БАТЭ пры Анатолю Капскім, а таксама засвяціўся на шучынскім заводзе «Аўтапровад», дзе вырабляюць кабелі. У 19-м годзе Скітава паклікаў на бабушкіну крынку Леонід Заяц, цяперашні віцэ-прэм'ер. На той момант Заяц быў губернатарам Магілёўскай вобласці. Скітаў на пасаду пагадзіўся, тым больш яна была, вельмі хлебнай. У холдынгу працуе 4000 чалавек. Гэта адзін з самых буйных малочных заводаў.
Што было далей, ужо вядома. Цяпер КДБ вінаваціць Скітава ў схематозах, продажах малочкі ў Расію праз фірмы пракладкі і прыхаваных такім чынам мільёнах даляраў. Але бізнесовец, які перасякаўся са Скітавым, расказаў нам вось такую цікавую рэч. Цытата: «Там крадуць усе, таму што такая сістэма. Прафесійныя менеджеры, якія будуць эфектыўна кіраваць такой вялікай структурай і не красці, каштуюць нашмат даражэй, чым Лукашенко хоча ім плаціць. На заробак, які ёсць, можна знайсці толькі жуліка, які будзе зарабляць зверху на адкатах. А Скітаў іначай, здаецца, і не ўмеў, і не хацеў, але забыў, што часы змяніліся, што крыша памянялася ўжо 20 разоў, а антыкарупцыйныя шоу перыядычна арганізоўваць трэба». Канец цытаты. Ну і напрыканцы парачка рытарычных пытанняў. Цяпер Лукашенко паказальна пясочыць Скітава. Прапагандысты ўжо расказваюць шакуючыя навіны пра крымінальнае мінулае затрыманага дырэктара. Але ж давайце будзем шчырымі. Няўжо беларускія спецслужбы не ведалі, хто такі гэты Скітаў? Альбо гэтага не ведалі чыноўнікі, якія ставілі Скітава на высокія пасады? Ды і сам Лукашенко, які так любіць кантраляваць усё і ўсіх, няўжо не ведаў, што за чалавек шмат гадоў круціўся ў найбуйнейшых беларускіх дзяржпрадпрыемствах? Карацей, падобных пытанняў можна задаваць яшчэ шмат, але адказы на іх, напэўна, вы ведаеце і самі. Знішчаюць любую памяць пра абаронцу плошчы перамен Раману Бандарэнку. Раман быў мастаком, і адну з яго прац можна было знайсці ў Жыровіцкім манастыры. На сцяне трапезнай знаходзілася вялікая фрэска, створаная яшчэ ў 2007 годзе. Сярод аўтараў было і імя Бандарэнкі. Гадамі фрэска нікому не замінала, але цяпер яе знішчылі. Фрэску зафарбавалі і паверх намалявалі іншую. Таблічку з імёнамі аўтараў таксама прыбралі. Таямнічае пахаванне. У царкве Кобрынскага раёна знайшлі парэшткі дзясяткаў людзей. Цяпер ідуць працы ў Свята-Пакроўскай царкве вёскі Бухавічы і, раскапаўшы земляную падлогу ў падвале, рабочыя натыкнуліся на чалавечыя косткі. Выклікалі міліцыю і экспертаў і ўжо устанавілі, што ў царкве было пахавана не менш за 20 чалавек, з якіх 13 дзяцей. Прычым даўніна пахавання большая за 80 гадоў, але ж ніякіх слядоў ад стрэлаў на парэштках няма, то бок гэта хутчэй за ўсё не ахвяры рэпрэсій. Цяпер спецыялісты спрабуюць высветліць, што гэта за людзі і чаму яны былі пахаваныя ў падвале гэтай царквы. А ў нас для вас сюрпрыз. Калі вы не ведалі, то ў нашай нівы ёсць TikTok, і цяпер там з'явілася сапраўдная зорка. Легендарны Александр Жданович, больш вядомы як Маляваныч, цяпер будзе расказваць там свае калыханкі, але для дарослых. Так што абавязкова падпісвайцеся на канал нашай нівы ў TikTok. Кітайская мудрасць кажа, што калі ў лесе падае адно дрэва, яно робіць шмат шуму. Але як расце ўвесь лес, ніхто не чуе. Калі ў свеце адбываецца нешта злое, адмоўнае, агрэсіўнае, пра гэта шмат пішуць, кажуць, пра гэта ведаюць усе. І здаецца, што гэта галоўнае, што адбываецца ў свеце. Але гэта не так. Галоўнае тое, што лес расце. І ведаеце, што мне часам здаецца, што беларусы гэта той самы лес, які ўмее расце ціха. Всё будзе добра, пакуль наш лес расце. Незвычайная акцыя на МТЗ. Прывядзі сябра і атрымай 500 рублёў. Цяпер у мінскага трактарнага завода праблемы з кадрамі. Не хапае некаторых спецыялістаў, таму вырашаюць праблему вось такім чынам. Заклікаюць рабочых самім прыводзіць новыя кадры. Але ёсць умовы. Грошы плацяць толькі за работніка з пэўнай спецыялізацыяй, які мае мінімум 3 разрад. І прэмію дадуць не адразу, а толькі калі ваш пратэжэ адпрацуе на заводзе 3 месяцы без парушэнняў. Бусел патрыёт. У Калінкавіцкім раёне заўважылі бусла, які не паляцеў у вырай і застаўся зімаваць у Беларусі. Цяпер птушка сядзіць у гняздзе, што непакоіць мясцовых жыхароў. Маўляў, а ці не трэба бусла ратаваць? Але ж спецыялісты супакойваюць. Усё нармальна. Апошнім часам зімы больш мяккія, корм знайсці прасцей. Адпаведна, некаторыя птушкі вырашаюць заставацца на радзіме. І калі вы бачыце, што бусел працяглы час панура сядзіць на адным месцы, то не чапайце яго. Такім чынам птушка эканоміць энергію. Але ж калі вы надта хочаце неяк дапамагчы птушцы, то можаце насыпаць ёй ежы, зерня ці варанай гародніны, але ні ў якім выпадку не давайце хлеб.
Рэпрэсіі з адтэрміноўкай. За пратэсты судзяць хлопца, якому ў 20-м годзе было ўсяго толькі 15 гадоў. Артёма Янкоўскага з Гродна вінавацяць у арганізацыі масавых беспарадкаў і публікуюць відэа з ім. У ім юнак прызнаецца, што ў 20-м прапаноўваў закідваць міліцыю кактэйлямі Молатава і распаўсюджваў інструкцыі па іх вырабе. На той час Артём быў непаўналетнім. Цяпер жа, калі яму стукнула 18 гадоў, па яго прыйшлі і завялі крыміналку. Хлопцу пагражае ад 5 до 15 гадоў калоніі. Сілавікі цяпер правяраюць заплечнікі школьнікаў. У адну з магілёўскіх школ прыйшлі невядомыя сілавікі. Яны не прадставіліся, але пачалі даглядаць вучняў старэйшых класаў. Да кагосьці заходзілі проста падчас урокаў, да кагосьці ў распраналку пасля фізрыці спынялі вучняў у калідоры. Дзяцей прасілі адкрыць заплечнік і паказаць рэчы. Але бацькі абурыліся, што такое рабілася без іх дазволу. Журналісты «Зеркала» пазванілі ў школу і атрымалі каментарый ад адміністрацыі. Там адказалі, што ніякага абшуквання не было. Маўляў, супрацоўнікі міліцыі проста прасілі паказаць, што ў заплечніку. Ці маглі дзеці адмовіцца, невядома. Кіраўніцтва школы тлумачыць неабходнасць такіх праверак пошукам забароненых рэчаў, такіх як вэйпы. А ў Беларусь вяртаюцца зорныя Леаніды. Але гаворка не пра Ярмольніка з Якубовічам. Леаніды — гэта метэорны паток. Тое, што ў народзе называюць зоркападам. Лепш за ўсё Леаніды будуць бачныя якраз у ноч з пятніцы 17 лістапада на суботу 18. Таму, калі не будзеце спаць позна ночу, то рэкамендуем зірнуць на начное неба. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы на наступным тыдні.